Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. У эфіры навіны час мясцовы, у студыі Алеся Ушакова і галоўнае сёння. Беларускі шоу. Літаральна некалькі гадзін назад завершылася ўборку лёну ў Маладзечынскім раёне. Пашпарты атрымалі ўсе. Спецыяльная камісія закончыла традыцыйны аб'езд устаноў адукацыі і вынесла свой вердык аб іх гатоўнасці да новага навучальнага году. Спорт под ярким солнцем. У Маладзечні прайшоў фінальны этап чэмпіянату Рэспублікі Беларусь па пляжным валейболе. Беларускі шоўк. У гэтым годзе засушлівае надвор'е не дазволіла сабраць увесь пасеў лёну. Але, сцвярджаюць, аграры і льнокамбінаты будуць забяспечаны сыравінай, а значыць і працай. Літаральна некалькі гадзін назад завершылася ўборку лёну ў Маладзечынскім раёне. З палёў было вывезена 85 тонн насення лёну. Уборка лёну – працаёмкая і адказная работа, ад якой залежыць не толькі захаванне вырашчанага ўраджаю, але і якасць льнопрадукцыі. Менавіта на уборку і перапрацоўку лёну прыходзіцца да 75% усіх затрат льнаводства. Таму аграрыі Маладзечынскага раёна падыходзяць да справы паслядоўна і грунтоўна, нягледзячы на тое, што для іх гэта першы вопыт працы з далікатнай раслінай. Здесь ликвидация льнозавода Красненского. Нашему райагросервису, райисполкомом была поставлена задача выращивать лен. Мы посеяли лен, выделили землю, посеяли лен в разных хозяйствах. Это и Марково, это и Заскович, это и Березина, это и Щелевцы. Решением райисполкома была выделена земля, значит, там по 50 гектаров, 80, ну, короче, в каждом хозяйстве свое определенное количество гектар. Засеян лен был в срок. Адметна тое, што ў раёне 70% ад засаджаных лёнам палёў былі засеяны элітным насеннем, а гэта, у сваю чаргу, ускладняе задачу, пастаўленую перад сельгасработнікамі, так як усходы прызначаны для атрымання насення для будучага года і патрабуюць максімальна беражлівых адносін. Для таго, каб паказчыкі былі выкананы і выкананы выдатна, кіраўніцтва райаграсервіса задзейнічала ва ўборцы кадры былых работнікаў Красненскага льнокамбіната, якія добра знаёмы з гэтай працай і ведаюць галоўны сакрэт поспеху. И моя жизнь прошла на льнозаводе, уборки льна. Ну, как такова работа, вы знаете, это очень трудная, пыльная. Надо смотреть, и как рыбачить, как за партнером сзади, с которого в прицепе стоит. Все надо смотреть. Но главное, что надо любить свою работу и лен любить. Трэба адзначыць, што дадзеная маслічная культура насамрэч няпростая. Працэсы уборкі і перапрацоўкі тэхналагічна цяжкія і складаюцца з некалькіх этапаў. Комбайн идет, значит, идет теребление льна, потом идет очесывание его, и все это ложится в прицеп. Прицепа потом мы обмолачиваем, у нас пришел зерновой комбайн стоит, и мы убираем его, там, обмолачиваем, предварительно уже готовим семена, обмолачиваем эти головки, которые попадают в прицеп, и потом уже мы дальше идет на доработку, потом уже до досушивания, до очистки, все остальное, это уже получается семена. В экипаже состоит 2 человека, непосредственно я водитель, отвечаю за исправность техники и за уборку саму, и помощник, который помогает, семена отодвигает на прицепе и помогает при неполадках. Пасля таго, як расліна, дзякуючы трактарыстам і камбайнёрам, пад пільнай увагай аграномаў, сабрана і перапрацавана спецтэхнікай, атрымліваюць 2 віда прадукцыі – гэта насенне і льняная трыста. Пасля кожнага працоўнага дня насення адразу з палёў адбывае Наваложынскі льнокамбінат, трыста ж, з якой непасрэдна і робіць льняную тканіну, пакуль будзе захоўвацца пад адкрытым небам. Неабходны час, каб сцеблі дасягнулі пэўнай ступені гатоўнасці, і толькі пасля яны таксама адправяцца на перапрацоўку ў Валожын. Ужо адсюль прадукцыя, сярод якой на першым месцы золата беларускага тэкстыля, накіруецца да сваіх пакупнікоў не толькі ў нашай краіне, а нават за яе межамі. Алеся Ушакова, Алексей Андреевский, МКТБ. Міністэрствам аховы здароўя Беларусі зацверджаны рэгламент наведвання бацькамі, блізкімі сваякамі радзільных дамоў і акушэрскіх аддзяленняў. На падставе рэгламенту будуць распрацаваны і зацверджаны дакументы для кожнага наведвання радзільнага дома або акушэрскага аддзялення з улікам іх асаблівасцяў. Рэгламент павінен стварыць сістэму адкрытасці аказання акушэрскай і неанатальнай дапамогі, упэўнены спецыялісты, а таксама дапамагчы фарміраванню добразычлівых адносін паміж медыцынскімі работнікамі, маці і дзіцём. У міністэрстве
адзначылі, што наведаць маці з нованароджаным можна будзе толькі з дазволу ўрача, і зрабіць гэта дазваляецца толькі сваякам, якія не маюць сімптомаў інфекцыйных захворванняў, а менавіта павышанай тэмпературы, сімптомаў рэспіраторнай інфекцыі, дыярэі, сыпі і гэтак далей. Не пусцяць і наведвальнікаў у стане алкагольнага ап'янення. Новы дакумент таксама адзначае патрабаванні да наведвання пацыентаў у аддзяленні рэанімацыі і інтэнсіўнай тэрапіі нованароджаных і ў аддзяленні паталогіі нованароджаных і неданошаных дзяцей. Больш за 300 000 рублёў бюджэтных і пазабюджэтных сродкаў выдзелена сёлета на рамонт памяшканняў. Таксама ў некаторых школах замянялася камп'ютарная тэхніка, у дзіцячыя садкі набываўся спартыўна-гульнявы інвентар. Працавалі на добраўпарадкаванні не толькі дарослыя. Дзякуючы праграме другаснай занятасці больш чым 200 старшакласнікаў раёну ў школьных брыгадах змаглі і папрацаваць, і зарабіць сабе пэўныя сумы на кішэнныя расходы. Усіх выхаванцаў 1 верасня установы адукацыі сустрэнуць не толькі пафарбаванымі класамі і калідорамі, але і прыбранай тэрыторыі. Конкурс на лепшы школьны двор стаў дадатковым стымулам навесці прыгажосць для сваіх альма-матэр. Праца па аховай і кантролем. З пачатку бягучага года праведзена 19 пасяджэнняў камісіі райвыканкама, на якіх прайшла праверка ведаў па пытаннях аховы працы у 260 кіраўнікоў і службовых асоб арганізацый. А мабільнай групай па аказанні практычнай метадычнай дапамогі ў забеспячэнні выканання заканадаўства аб ахове працы звыш 50 абследаванняў арганізацый, з якіх 20 у сельскай гаспадарцы, 4 у будаўніцтве, 28 у вытворчых арганізацыях, фірмах, якія аказваюць паслугі і займаюцца гандлем. Акрамя таго, мабільнай групай абследавана 8 арганізацый і дзіцячых аздараўленчых лагераў, у якіх працуюць студэнцкія атрады. У выніку ўсіх праверак выяўлена 785 парушэнняў. Нагадаем, у гэтым годзе паказчык вытворчага траўматызму значна вышэй, чым летась. За 7 месяцаў на тэрыторыі раёна на працоўным месцы 1 чалавек загінуў, 9 атрымалі цяжкія траўмы. Мотоциклы на дорогах. Штогод з надыходам весенне-летняга перыяду рэзка ўзрастае колькасць дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам мототранспарту. Дзяржаўтаінспекцыя Маладзечынскага района інфармуе, што мотоциклы ў шэрагу выпадкаў эксплуатуюцца без адпаведнай рэгістрацыі і дагавора абавязковага страхавання. Вадзіцелі часта знаходзяцца ў стане алкагольнага ап'янення і не маюць права кіравання байкамі. Каб атрымаць вадзіцельскае пасведчанне на мототранспарт, неабходна здаць тэарэтычныя і практычныя экзамены. За парушэнне правілаў дарожнага руху прадугледжана адміністрацыйная адказнасць. У бягучым годзе на тэрыторыі Мінскай вобласці з удзелам мототранспарту зарэгістравана 39 дарожна-транспартных здарэнняў, у якіх 7 чалавек загінулі і 37 атрымалі траўмы. Галоўнае на свеце. Дабрачынны канцэрт Паўла Данілава пройдзе на сцэне летняга амфітэатра ў Маладзечні. 26 жніўня эстрадны спявак і вядучы выканае папулярныя музычныя кампазіцыі. Падтрымаць ініцыятара на сцэну выйдуць і іншыя маладзечынскія вакалісты Ірына Судніковіч і Юлія Бабашынская, таксама сталічны госць Андрэй Крычко. Харэаграфічнымі нумарамі прыгожаць канцэрт танцоры студыі «Візаві» Палаца культуры. У праграме запланаваны конкурсы і розыгрыш прызоў. Дабрачынны сольнік пройдзе пры падтрымцы міжнароднага фонду дапамогі «Юнихелп». Падчас канцэрта неабыякавыя да чужой бяды гледачы змогуць ахвяраваць грошы хворым дзеткам, акрамя таго атрымаюць памяткі з іншымі магчымымі спосабамі пералічэння сродкаў. Пачатак акцыі о 19 гадзіне, уваход усім жадаючым у амфітэатр бясплатны. Спорт пад яркім сонцам. У Маладзечні прайшоў фінальны этап чэмпіянату Рэспублікі Беларусь па пляжным валейболе. Спаборніцтвы праходзілі на пляцоўцы ў парку Перамогі. Спартсмены парадавалі аматараў яркай упартай гульнёй. Самі ўдзельнікі турніру адзначылі, усе матчы былі складанымі. Па выніках гульняў у мужчын наймацнейшы беларускі дуэт Пётр Петрушко і Дмітрий Абраменко. Першае месца сярод жанчын занялі Вікторыя Сакрэтава і Елізавета Чабай. Дарэчы, апошняя ураджэнка Маладзечны, якая выступае за Мінск. Горад Сонца на чэмпіянаце прадставіў дуэт Ліі Галавач і Вікторый Давідовіч. Яны апынуліся на 7-й пазіцыі ў турнірнай табліцы. Усяго ў спаборніцтвах прынялі ўдзел па 13 мужчынскіх і жаночых каманд. Комфортное летнее надворье продолжить радовать нас и на гэтым тыдні. Невеликое пахаладанне чакаецца толькі ў сераду. Як адзначаюць у біўгідрамеце, тэмпературны фон на 2-4 градусы перавышае кліматычную норму для гэтага перыяда жніўня. Цёплай застаецца вада ў рэках і вадаёмах краіны. Падрабязна пра надвор'е ў Маладзечні адразу пасля рэкламы. Усяго добрага і да сустрэчы!